Рэжым Лукашэнкі пачаў рэалізаваць новы план. Праз 6 гадоў пасля 2020 года лукашэнкаўскія ідэолагі дагэтуль панічна баяцца беларускіх выжыванак, зачыняюць этнакрамы і пагражаюць выбіць зубы кожнаму ждуну. Небяспечны парадокс. Беларусаў выціскаюць з уласнай краіны, а ў сінявокую завозяць узбекаў, якія адразу ж пачынаюць бунтаваць супраць умоваў працы. Пакуль лукашэнкаўскія дыпламаты бегаюць за літоўскімі палітыкамі з прапановамі папіць кавы, Польшча сур'ёзна рыхтуецца да найгоршага і размяшчае на сваёй тэрыторыі пастаянныя ваенныя базы США. Мы абмяркуем гэта сёння ў праграме «Пра свет». Мяне завуць Сергей Пеляса, а ў студыю ўжо бяспекавы эксперт Зміцер Міцкевіч. Вітаю. Пане Зміцер. І на сувязі з Києва з намі палітолог Ігор Тышкевич. Добрый вечер. Ігор, прывітанне. Дэпутаты і прапагандысты рэжыму адкрыта прызнаюць, што жывуць у вечным страху і траўме 2020 года. Дэпутат Вадзім Гігін пагражае вымесці паганай метлой нацыяналістычную заразу і выбіць зубы кожнаму. А Рыгор Азаронак прама кажа пра закрыццё этнакрам і адмену фестывалю «Наш Грунвальд». Прыбралі, таму што вы гэта любілі, будзе вам па галаве адліга гэта. Прайшло ўжо 6 гадоў, у іхных руках увесь сілавы апарат, але яны панічна баяцца нават драўлянай цацкі ці кашулі з арнаментам. І вось першае пытанне, Ігор, да цябе. Так? Ці сістэма здольная затрымацца ці не? Ці гэта ўжо махавік, які запущены і яго затрымае, нешта, не ведаю што, падзенне рэжыма у Маскве? Гэта пытанне, на мою думку, страху. Прычым страху як у Менску, так і ў Маскве. Таму што перад гэтай атакай на этнакрамы і на фестывалі давайце ўзгадаем у тым ліку у эміграцыйных рэсурсах інфармацыю пра тое, што тыя дазволеныя пляцоўкі, напрыклад, па святкаванню купалі, яны пабілі рэкорд па колькасці наведвальнікаў. І вось гэта якраз такі пачынаецца адваротны ход маятніка, калі на пачатку людзі заціснулись, запалохаліся, шукаюць нейкае выйсце. І вось гэты некантраляваны ход, ён вельмі паніша напалоху з аднаго боку Лукашэнку, а з другога боку давайце таксама не будзем забывацца, што ў пуле беларускіх прапагандыстаў, умоўна кажучы, Гігін і Азарёнак гэта такія, калі можна сказаць, адны з найбольш прарасійскіх. І гэта напалохала іх расійскіх партнераў. І вось гэты падвойны страх Масквы і Менску, адпаведна, панічная рэакцыя, зараз мы будзем забараняць все, што можна. Таму флешбэкі 2020 года ў выглядзе страху, яны былі, яны застаюцца. І падставай таму ёсць тое, што калі на базе той сацыялогіі, якая даступна, бачна, што група падтрымкі базавай Лукашэнкі, яна не моцна пашыраецца, хаця пашыраецца ў апошні год, трэба даць належнае, але не моцна, гэта все адно адносна невялікая група, то гэта людзі, магчыма, маюць доступ да іншай сацыялогіі. Так. Якая палоха іх яшчэ будзе. Так. Паведна, панічная рэакцыя. Так, Зміцер, вось з пункту гледжання вось гэтага прарасійскага лобі, так бы мовіць, так? Чаго ім баяцца? Чаму гэта зачыстка працягваецца і цяпер? Да вельмі проста. Гэта таксама вось у таго ж Гігіна, якому паручалі стварыць дзяржаўную ідэалогію і які біўся галавой аб сцену колькі гадоў, але так нічога і не стварыў, таксама жаданне знішчыць любую канкурэнцыю, так бы мовіць. Плюс, зноў жа, гэта калі мы тут кажам, тут Ігар узгадаў адну дэфініцыю, я б сказаў, што гэта не беларускія прапагандысты, а гэта антыбеларускія прапагандысты. Па сутнасці, гэтая ўлада ў чарговы раз падкрэслівае, што да гэтага народу, да гэтай краіны яна дачынення не мае і мець не хоча. І на гэта абсалютна напліваць. Калі яны фактычна адкрытым тэкстам аб'яўляюць все беларускае варожым, яны адкрыта здзекуюцца з беларускай мовы, яны заяўляюць, што яны гэта все працягнуць знішчаць, то тут напрошваецца простая аналогія, што гэта ніякая не незалежная краіна, як нехта б хацеў казаць пра тое, што ёсць там нейкая адліга, яны самі кажуць, не будзе ніякай адлігі. Вось гэта ўсім, хто на захадзе любіць расказваць пра нейкую магчымасць дамовіцца з рэжымам Лукашэнкі, наўпроставае сведчанне. Так. Яны вам самі кажуць, што гэта акупацыйная адміністрацыя, якая падначальваецца інтарэсам Расійскай Федэрацыі і іх рэалізоўвае. Так. І тут мы бачым такі сабе ашаламляльны кантраст
у той час, калі зачыняюцца і ліквідуюцца беларускія праекты, а сотні тысячаў беларусаў в асноўным з-за рэпрэсіяў, але і з-за эканамічнага становішча таксама уцікаюць за мяжу, рэжым пачаў масава запрашаць замежнікаў на працу ў Беларусь. Пакуль што прыехала некалькі сотняў узбекаў, а мае быць некалькі тысячаў. Так? Давайте паслухаем, што вось чакае ад гэтага працэсу сам Лукашенко. Нам нужны трудяги. И я видел, как ваши работают. Вот у нас в Ляскович управление делами хозяйства. Там около десятка взяли людей семейных. Пришли они день и ночь, день и ночь. Наши так косо смотреть начали. А, тут приехали. И нам же так надо работать. Ну ничего, за год привыкли, работают, как узбеки. Вот нам это надо. Ігор, да цябе наступнае пытанне. Тут такі парадокс цікавы вымалёўваецца, што Лукашенко паставіў задачу, а чыноўнікі не даюць рады. Нават ужо першая партыя прыехала узбекаў, яны адразу бунтуюць. Все пайшло не так, як мелася быць, не так прыгожа. Яны скардзяцца, іх мусяць супакойваць. Ці вось в гэтай сітуацыі, калі мы бачым, што чыноўнікі не в стане рэалізаваць нават задачу Лукашэнкі, ці гэты праект можа неяк дапамагчы ці нават выратаваць лукашэнкаўскую эканоміку? Ну, пачнем з перадумоваў. Калі мы гаворым пра міграцыю, я б не ставіў, што на першым месцы палітычна. На першым эканамічна, гэта працяг старога трэку, які быў яшчэ да 2020 года. Просто зараз ён збольшыўся. Плюс дастаткова вялікая колькасць палітычнай. І трэці чыннік трэба таксама мець на ўвазе, гэта дэмаграфічная яма, якая, ну скажем так, якую назіраюць усе краіны в рэгіёне, і якую у нечым, магчыма, праспалі ў Беларусі з пункту гледжання падрыхтоўкі. Міграцыя – гэта рашэнне для ўсіх праблем. З пункту гледжання механізма, што спроба завесці мігрантаў цэнтралізавана на працоўныя кантракты з абавязкам вяртання, у прынцыпе, такі механізм, ён можа быць выгадным абодвум бакам. З аднаго боку, у Беларусі гэта не ёсць ціскам дэмаграфічным унутрым, таму што людзі прыехалі, выехалі. А з другога боку, для Узбекістана, паколькі кантракты маюць падвойнае значэнне і падвойны сэнс і адказаны за іх узбекская дзяржаўная агенцыя, то падаткі з гэтых грашэй яны ідуць у бюджэт Узбекістана. У гэтым, напрыклад, адрозненне старых механізмаў, калі в Польшу прыязджалі украінскія заробітчане, яны пакідалі падаткі ў Польшы. І гэта была праблема для Украіны. У дадзеным выпадку гэты механізм ён нечым больш разумны. Але адна справа спланаваць, другая справа гэта рэалізаваць. І вот тут мы сутыкаемся з тым, што можна назваць крызісам выканаўцы альбо дэградацыяй сістэмы Лукашенко. Таму што у аўтакраты, калі ты вельмі доўга абіраеш лаяльных, а не разумных, у цябе рана ці позна сістэма пачынае рассыпацца знутры. Якое б разумнае рашэнне наверх не было, яно развальваецца. Адпаведна, паўхвіліны. Два чынніка. Так. Чыннік першы. Гэта брехня нават самому Лукашенку. Таму што калі ты на месцы кажаш, што вот прыедуць мігранты, яны будуць атрымліваць там па 1000, па 500 доляраў, пад гэтыя грошы мігрантаў завозяць. Людзі прыязджаюць, умовы зусім іншыя. Адпаведна, ты сам набрахаў, каб тебе з Менску не надавалі па галаве, атрымаўся пракол у самой машыне. Другая. Дэградацыя сістэмы. Калі ёсць бытавое незадавальненне якімі умовамі і так далей, гэта пытанне камунікацыі з людзямі. Але калі ты тупы, але лаяльны, то умееш камунікаваць толькі са сваім босам. Тупы, але лаяльны. Это вельмі файны такі дыягноз. Вось, Ігор, ты сказаў, дэградацыя сістэмы. Давайте паслухаем, у нас яшчэ один фрагмент Лукашенко ёсць. Менавіта пра вось гэту дэградацыю сістэмы. Этого бояться не надо, но это будут постоянно подогревать. Ах, там, а у нас же, знаешь, умных таких, которые ни хрена делать не хотят, работать не хотят, знаешь, как это бывает. Они начнут тут где-то бухтеть и что-то. Пожалуйста, работайте. Зачем ему иностранцы? Пускай работают шкловчане. Но... Вы приводили пример в прошлом году, что когда вот вы работали в Шкловском районе, было 30 000 жителей сельской местности, а сегодня 8. 8 000.
Змітер, яны будуць бухтеть, то есть беларусы будуць нейкія бухтеть, так? Вось калі сур'ёзна, так? Вось гэтыя тысячы узбекаў, гэта можа быць нейкі такі элемент, кропка напружання сацыяльнага. Все-таки там яны будуць і ў садкі хадзіць дзеці, гэта будуць сем'і, гэта іншая цывілізацыя, мусульмане. Як ты гэта бачыш? Я думаю, што, па-першае, гэтага не будзе, таму што пакуль мы бачым, што гэты праект увогуле сур'ёзна буксуе. Там Лукашенко кажа аб тым, што 5000 чалавек яны збіраюцца вось зараз запрасіць па 500 в месяц. І нібыта ім трэба падрыхтаваць жытло, падрыхтаваць садкі, школы. Гэта вось тое, пра што казаў Ігор, пра даінфармаванасць. Дзе вы бачылі гэтыя садкі і школы ў гэтых вёсках? Дзе вы бачылі там нейкія умовы? То бок ёсць вялікія праблемы, тое, пра што сам Лукашенко і сказал, яны угробілі гэтую вёску абсалютна, адтуль павыязджалі людзі, і цяпер тудысьці кагосьці занова завазіць, гэта больш выдаткаў, чым нейкага выніку атрымаецца. Это нейкі замак на песку. Ігор, у нас яшчэ крыху часу ёсць. Да тебе апошняе пытанне перад тым, як мы з тобой развітаемся. Вось візіт шэфа кіраўніка Нацбанку Галоўчынкі ў Тога, у невялічкую афрыканскую дзяржаву, так? Да тебе пытанне. Давайте паглядзім фотаздымак, як выглядала вось афіцыйны фотаздымак, так, прэм'ер-міністр дзяржавы Тога, расшпіленая кашуля, залаты ланцуг, так, як нейкі босс мафіі, і Галоўчынка задаволены побач з ім. Але калі сур'ёзна казаць, вось што гэтае Тога можа даць рэжыму Лукашэнкі? Так, мы ведаем, што там адзіны глыбакаводны порт у Афрыцы ёсць, там банк знаходзіцца заходнеафрыканскае развіцця, а Галоўчынка дырэктар банку. Але які інтарэс? Толькі калі каротка, Ігор. Некалькі тэзаў. Першае. Экспарт Тога – гэта фасфаты. Узгадваем гомельскі Белферд і залежнасць ад Расіі. Другое. Глядзім на мапу. Вакол Тога краіны, куды актыўна вайшла Расійская Федэрацыя. Куды ў выпадку разблакіроўкі экспарта беларускага калія будзе экспартавацца, таму што і вываз фасфату сухагрузам, і завоз сухагрузам. Гэта, в прынцыпе, выгадная схема. Карабель ідзе ў абодва бакі загружаны. Лагістыка менш каштуе. І далей Тога – гэта пасярэднік у гандлі з суседнімі краінамі. Пры нармальным падыходзе можна быццам бы заставацца ў фармаце там верным саюзніку, але эканамічную базу для гандлю з краінамі Сахелю мець у дзяржаве, якая пакуль гэтаму саюзніку, маем на ўвазе Маскве, не падкантрольная. Трэцяе, натуральна, гэта грошы, гэта серыя схемы і гэта абнал. Значная частка контракту Афрыцы ідзе за золата і дыяманты. Так бы мовіць, класіка жанру, але рэжым рыхтуецца да зняцця калійных санкцый. Ігор, дзякую табе за твой каментар. Жадаю табе спакойнага вечара і спакойнай ночы. З намі быў на сувязі з Кіева беларускі палітолог і украінскі, канешне, Ігор Тышкевіч. Дзякую, Ігор. Але мы застаемся яшчэ ў прасвеце, і са мной у студыі застаецца мой калега Дмітрий Міцкевіч. Заставайцеся з намі. Польшча будуе ваенны фарпост насуперак Пуціну і Лукашэнку. Пакуль Дональд Трамп крыўдзіцца на НАТО, Варшава дамаглася гістарычнага рашэння пастаяннай базы амерыканскіх войскаў. Польскі бок пацвярджае, ратацыя аднаўляецца, база будзе. Падрабязнасці ў сюжэце Сергея Марцелева. Няўжо НАТО сапраўды знаходзіцца ў крызісе. ЗША далі зялёнае святло перамовам аб пастаяннай вайсковай прысутнасці сваіх войскаў у Польшчы. Варшава дамагаецца гэтага апошнія 10 гадоў, але дагэтуль амерыканскія падраздзяленні знаходзіліся тут на ратацыйнай аснове. Прыехалі, з'ехалі. Infrastruktura, którą w tej chwili przygotowaliśmy. Інфраструктура, якую мы цяпер падрыхтавалі, між іншым звязаная з амерыканскімі войскамі і з тым, што будзе адбывацца ў будучыні. Маю на ўвазе пастаянную базу амерыканскіх войскаў у Польшчы. Мы пачынаем гэтыя размовы вельмі сур'ёзна. Te rozmowy w sposób bardzo poważny. To już w tej chwili... Ужо цяпер пачынаецца ўзгадненне дэталяў. Тое, што амерыканскія войскі будуць тут на пастаяннай аснове, ужо вырашана. Размясціць гасцей у пагонах варта было б паблізу ўразлівага сувалскага калідора, дзе блізкая расійская пагроза. Але разглядаецца захад краіны. Магчыма, Познаń і Уроцлаў, дзе амерыканскія вайскоўцы ўжо прысутнічаюць. Polska od lat inwestuje w budowę... На працягу многіх гадоў Польша інвеставала ў стварэнне лагістычна-вайсковай базы ў раёне аэрадромаў на захадзе краіны, менавіта з разлікам на прыём любой вайсковай дапамогі з боку НАТО. На будаўніцтва розных відаў інфраструктуры ўжо было выдаткавана некалькі мільярдаў злотых, таму гэтыя месцы з'яўляюцца найбольш відавочнымі. Мы ўжо панеслі гэтыя выдаткі. Dlatego, że my już te koszty ponieśliśmy. Не менш востры галоўны боль Брусселя, нават амерыканцы, якія дзяжурылі ў старым свеце на ратацыйнай аснове, сыходзяць. Але скарачаючы свой вайсковы кантынгент у Еўропе, Пентагон паабяцаў,
што ў Польшчы колькасць амерыканскіх салдат застанецца ранейшай. Это значыць каля адной дывізіі. Яны вяртаюцца. Аднак які менавіта род войскаў гэта будзе, авіяцыя ці бронетанкавыя злучэнні, пакуль не вызначыліся. Z tym większą radością odebrałem... Я з асаблівым задавальненнем успрыняў інфармацыю, атрыманую ад намесніцы пасла ЗША ў Польшы Стэфані Холмс і вайсковага аташэ ЗША ў Польшы пра тое, што ратацыя, якая была прыпыненая некалькі тыдняў таму, аднаўляецца. Яна будзе працягвацца, і ратацыя амерыканскіх войскаў у Польшы завершыцца ў найбліжэйшыя тыдні. Я хацеў бы шчыра падзякаваць спадарні намесніцы пасла за гэтую інфармацыю. Балючы пункт. Многіх экспертаў і палітыкаў непакоіць, каб асаблівае становішча Польшчы, фаварытызм у адносінах з Вашынгтонам не падарвалі салідарнасць унутры альянсу. Але Варшава гатовая прыняць на пастаяннай аснове не толькі амерыканскіх вайскоўцаў. У НАТО ёсць краіна, якая таксама валодае ядравай зброяй і прэтэндуе на лідарства ў вайсковым блоку. Mamy takie sygnały ze strony francuskiej. Так, мы маем такія сігналы з французскага боку. Любая колькасць саюзніцкіх войскаў у Польшчы, якая знаходзілася б тут на пастаяннай аснове, безумоўна вітаецца. Таму я думаю, што гэтая размова яшчэ наперадзе. Для вайскоўцаў і дыпламатаў відавочна, што амерыканцы на ўсходніх рубежах альянсу гэта папярэджанне на выпадак чаканай агрэсіі Расіі і Беларусі. Зразумела, усходні сусед гучна пярэчыць. Ён спасылаецца на парушэнне асноўнага акта аб узаемаадносінах паміж Расіяй і НАТО, якому ўжо амаль 30 гадоў. Але таварышы з Крэмля забываюцца, што пасля гэтага яны захапілі Крым і распачалі вайну супраць Украіны, а юрыдычная вага гэтага даўнюю дакументу меншая, чым у сумна вядомага Будапешцкага мемарандума. Новая геапалітычная рэальнасць яшчэ прынесе Менску і Маскве нямала сюрпрызаў, пра якія прэса пакуль не піша. Зміцер, ну вось Злучаныя Штаты свае базы будуюць у Польшы на захадзе дзяржавы, адсунутыя ад мяжы Беларусі і Расіі. Чаму так? Ну, тут, я думаю, па-першае, то, што там ужо як была інфраструктура, то бок, ну, яны, адпаведна, на гэта глядзелі. Чаму в той час, а не бліжэй да мяжы? А па-другое, тут таксама гэта пытанне бяспекі, то бок, зразумела, што яны глядзяць на памкненне Расійскай Федэрацыі, і, канешне, калі ты хочаш штосьці задзейнічаць, ты хочаш, каб у цябе гэта не знішчылі ў першыя часы канфлікту, напрыклад. А мы ведаем, што расейцы, напрыклад, падчас атакі на Украіну хацелі пазнішчаць, напрыклад, усе аэрадромы, пазнішчаць все, што можна знішчыць у першыя гадзіны вайны. Адпаведна, тут амерыканцы таксама перастрахоўваюцца. Ну і гэта лагічна. Зноў жа, калі штосьці абараняць, не хочаш гэта пад самай мяжой ставіць. То бок тут дзве такія рэчы. Ну плюс зноў жа мы ведаем, што інфраструктурныя пытанні, пытанні дарог таксама маюць значэнне, да і да той же самай Германіі недалёка. Так, у нас яшчэ адзін сюжэт, і мы яшчэ з табой абмяркуем гэтую тэму. Давайте паглядзім, пра што ён, і вернемся яшчэ на адно пытанне ў студыю. Што стаіць за нечаканымі прапановамі рэжыму Лукашэнкі новай літоўскай уладзе, дакладней новаму ўраду? І куды клічуць дыпламаты Лукашэнкі папіць кавы літоўскіх палітыкаў? Падрабязнасці ў сюжэце Віталя Бабіна. Новы ўрад Літвы на чале з прызначаным прэм'ер-міністрам Міндаўгасам Сінкявічусам прыняў прысягу ў Сейме. 42-гадовы палітык сярод іншага пакляўся перад сваім народам умацоўваць незалежнасць Літвы ды ахоўваць яе тэрытарыяльную цэласнасць. Гэтая клятва на Канстытуцыі прагучала надзвычай актуальна, перадусім на фоне размоў аб магчымым уварванні Крамля на тэрыторыю балтыйскай краіны, а таксама бясконцых правакацыяў з боку рэжыму Лукашэнкі, паветраных шароў з кантрабандаю, мігранцкага крызісу, шантажу і пагрозаў у справе літоўскіх фураў. У адрозненне ад прэзідэнта Літвы Гітанаса Наўседы, новы прэм'ер дапускае дыпламатычны дыялог з Менскам на ўзроўні намеснікаў міністраў. У той жа час праект праграмы новага ўраду сведчыць пра па-ранейшаму жорсткі курс датычна стасункаў з Беларуссю. Вільня мае намер узмацняць ізаляцыю і санкцыйны ціск, дамагацца адказнасці рэжыму Лукашэнкі за транснацыянальныя злачынствы і спрыяць вызваленню палітзняволеных. Беларускія дэмакратычныя сілы ўжо распачалі супрацу з новым літоўскім урадам. У меня так само была короткая размова с премьер-министром Міндаўгасам Сінкявічусам. И тут передусім важно, конечно, что Беларусь засталась в урадовой программе Литвы.
Адбыліся пэўныя змены ў фармулёўках, але асноўнае тое, што Літва захавае ціск на рэжым Лукашэнкі, пакуль не будуць адбывацца сістэмныя змены. Зрэшты, рэжым Лукашэнкі выбраў у дачыненні афіцыйнай Вільні стратэгію не толькі пугі, але і перніка. Днямі намеснік міністра замежных спраў Беларусі Ігор Сакрэта апавёў, што на палях паседжання АБСЕ спрабаваў наладзіць кантакт з намесніцай міністра вонкавага ведомства суседняй дзяржавы, прапанаваўшы ёй за кубкам кавы абмеркаваць балючыя пытанні літоўска-беларускіх стасункаў. Аднак атрымаў адмову, а для камунікацыяў літоўскі бок выбраў у той дзень Светлану Ціханаўскую. Які пернікі Лукашенка там у выглядзе бізнеса, калійных угнаенняў, клапецкага порту, фінансавых выгодаў, які выгады і пернікі ён бы тут не прапаноўваў, все адно першаснае пытанне это будзе пытанне бяспекі. І тут мяч, зразумела, на баку Лукашэнкі. У новым урадзе застаецца і цяпер ужо былы міністр унутраных справаў Літвы Владыслаў Кандратовіч, літоўскі палітык, які каментаваў падзеі для Белсату па-беларуску. Праблема, якая ёсць. Ён узначаліць канцылярыю міністэрства навакольнага асяроддзя. А вось былы прэм'ер-міністр Літоўскай рэспублікі Саўлюс Скверняліс, якога цяпер падазраюць у карупцыі, нечакана заявіў, што сутыкнуўся з сапраўднай правакацыяй з боку нашай дзяржавы. Яго разам з сям'ёй, як сцвярджаецца, запрасілі пераехаць у Беларусь, дзе паабяцалі стварыць вельмі добрыя ўмовы для жыцця. Паводле сведчанняў Скверняліса, беларуская журналістка, якая скіравала экс-кіраўніку ўраду 2 электронныя лісты з падобнымі прапановамі, яшчэ да афіцыйна выстаўленых абвінавачанняў на адрас палітыка паведаміла яму пра тое, што супраць яго рыхтуецца крымінальная справа. Рэжым Лукашэнкі прабуе намацаць шчыліны ў пазіцыі суседзяў. Новы ўрад Літвы на чале з прэм'ерам Міндаўгасам Сінкевічусам прысягнуў трымацца жорсткага курсу, але дапускае кантакты на ўзроўні намеснікаў міністраў. Пры гэтым намеснік кіраўніка МЗС Беларусі Сакрэта бегае па палях АБСЕ з прапановамі папіць кавы, а экс-прэм'ер-міністра Скверняліса наогул спрабавалі завабіць у Беларусь праз шантаж крымінальнымі справамі. Зміцер, апошняе пытанне вось на сённяшняй праграме. Што гэта за гісторыя з тым, што да былога прэм'ер-міністра Літвы піша нейкая нібыта журналістка з Беларусі і кажа, што у нас ёсць мы ведаем, што на вас рыхтуюць крымінальныя справы, запрашаем з сям'ёй да нас у Беларусь, мы вас там годна прымем. Выглядае як нейкі такі сабе літоўскі Януковіч. Гэта, хутчэй, нават я б сказаў, не Януковіч, а гэта літоўскі Шмыт. Таму што ў іх жа ўжо, з пэўнымі, так бы мовіць, атрымалася. Вось той же самы Шмыт, у іх ёсць яшчэ іншыя там прадстаўнікі. Гэта польскі суддзя, які перабежаў у Беларусь. Так. І вось там сидзіць, ашываецца, там на нейкіх праграмах выступае прапагандысцкіх. Ёсць і іншыя падобныя персанажы. І яны падобна ні аднаму Сквернялюса, яны шмат такіх вудачак закідваюць. Яны, пэўна, разумеюць, яны ж, зноў жа, таксама аналізуюць падобнае інфармацыйнае поле. То бок глядзяць, што адбываецца. І разумеючы, што раптам атрымаецца такую рыбу перацягнуць. Ты больш што Скверняліс гэта даволі тлустая рыба. Гэта нейкі там прарасійскі дзеяч з Латвіі, які ўцёк Беларусь і в кожным тэлевізоры он там з'яўляецца. Але вось калі казаць пра такую элементы гібриднай агрэсіі, бо гэта так выглядае, ці гэта не спроба вбіць клін таксама ў літоўскае грамадства? Відавочна то, што гэты клін вбіваецца. Ёсць в Літве людзі, якія наўпростава зацікаўлены в кантактах з рэжымам Лукашэнкі, якія наўпростава зацікаўлены ў гэтым бізнесе, там тых, хто займаецца гэтай лагістыкай і гэтак далей, там, канешне, хапае такіх персанажаў. І зразумела то, што рэжым Лукашэнкі будзе на гэтым гуляць. І, відавочна то, што хочацца наладзіць такія кантакты, хочацца гэта все пралабіраваць, але таксама тут розныя моманты, таму што некаторыя з гэтых людзей атрымліваюць вельмі добры прыбытак на тым, што якраз такі ёсць праблемы па гэтых межах, што яны эксклюзіўныя пастаўшчыкі чагосьці, альбо, напрыклад, завозяць пэўныя віды тавараў у Расею падсанкцыйных і гэтак далей. І таму тут ужо вельмі складаная гульня. І адпаведна, вось якраз такі Скверняліс, быў бы вельмі добрым персанажам для прапаганды рэжыму Лукашэнкі. Паказваць паўсюль, глядзіце, у нас ёсць нават, умоўна кажучы, ў палітычным полі в літоўскім саюзнікі, што яны, як Лукашенко любіць казаць, яны ж за нас, это іхнія палітыкі кепскія, а яны, то звычайныя людзі нас падтрымліваюць. І гэта, дарэчы, яшчэ адзін з наратываў расійскай прапаганды, які яна таксама прасоўвае в Европе, што вашыя палітыкі вас не прадстаўляюць, а мы вас прадстаўляем. Это мы
мы про вас колопотимся. Глядзі, як цікава, як тэма Літвы і закрытага транзіту для калійных угнаенняў праз Клайпецкі порт звязаная з тэмай тога, у якую прыехаў Галойчынка, мы яго бачылі на гэтым крынжовым фота, так? Бо тога это можа быць патэнцыйны хаб у Афрыку, але які пакуль што не працуе. Чаму? Таму што Літва займае жорсткую пазіцыю. Зміцер, дзякуй табе. Я нагадаю, што са мной у студыі быў Зміцер Міцкевіч, мой калега, бяспекавы эксперт і журналіст Белсату. Дарагія сябры, гэта быў прасвет на Белсаце. Для вас працавалі я, Сергей Пелесаев, вся каманда нашай праграмы. Бывайце, трымайцеся і спакойнага вам вечара.